Непасрэдных доказаў таго, што кажаны першапачаткова перадалі інфекцыю чалавеку, няма. Як адзначае глобальная асацыяцыя прыродаахоўных арганізацый BirdLife International, гэта быў ланцужок, адным са складнікаў якога маглі быць і гэтыя рукакрылыя. Але заражэнне, хутчэй за ўсё, адбылося менавіта праз жывёлу пасярэдніка. Есть у нас самая авторитетная структура. Это Боннская конвенция по мигрирующим животным. Есть у нас специализированное соглашение по охране и изучению рукокрылых в Европе. Это Евробац. И вот эти две организации на прошлой неделе сделали официальное совместное коммюнике, где они кратко, понятно для каждого желающего показали, в чем абсурдность вот этих обвинений по летучим мышам. У свеце налічваецца каля 1400 відаў гэтых жывёл. Многія з іх прыстасаваліся да гарадскіх умоў, жывуць у садках ля дамоў, парках, часам начуюць пад мастамі. І галоўнае, не чыняць ніякай пагрозы для людзей. Прыносяць карысць у апыленні, распаўсюджванні насення, ахове раслін ад шкоднікаў. Дарэчы, Брэсер от абласных цэнтраў краіны лідзіруе па колькасці гэтых млекакормячых. Это, во-первых, природные условия, потому что большие реки находятся здесь, очень неплохие сохраненные поймы. Пограничный режим, он обеспечивает своего рода такие заповедные полосы широкие. Так, ну и еще юго-западное положение. Вот это главное, пожалуй, обстоятельство, которое и обуславливает, что здесь и биологическое разнообразие. Забойствы кажаноў ніяк не паўплываюць на распаўсюджванне каронавіруса, але адмоўна адаб'юцца на працэсе захавання папуляцыі гэтых жывёл. Тым больш, што ім пагражае знікненне. 8 відаў кажаноў занесены ў чырвоную кнігу Беларусі.